Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У ефірі новини час мясцовый і галоўнае сёння. Новый этап у жыцці. Апошнія званкі прагучалі ў школах і гімназіях «Маладзеж» на 30 мая. Супрацоўнікам устаноў сацыяльнага абслугоўвання будзе налічвацца надбаўка за працу ва ўмовах няпростай эпідэміялагічнай сітуацыі. Ух ты, ах ты! Под такой назвай прайшоў онлайн-фотаконкурс сярод дзяцей ва ўзросце да 8 гадоў. Арганізатары мерапрыемства прымеркавалі падвядзенне вынікаў да Дня абароны дзяцей. Новый этап у жыцці. Апошнія званкі прагучалі ў школах і гімназіях «Маладзеж» на 30 мая. Настаўнікі і бацькі праводзілі 11-класнікаў у дарослае жыццё не так, як штогод. Ва ўмовах няпростай эпідэміялагічнай абстаноўкі выконваліся неабходныя меры бяспекі, прысутныя былі ў масках і трымаліся на адлегласці. 643 11-класніка з Маладзежынскага раёна развіталіся з дзяцінствам і бесклапотным жыццём. Гэтыя дзяўчаты і хлопцы назапасілі віды вызначыліся з будучай прафесіяй. Дапамагалі вучням, вядома, настаўнікі. Яны навучылі не толькі ведам школьных прадметаў, а таксама сяброўству, дабрыні і шчырасці. Наперадзе юнакоў і дзяўчат чакаюць экзамены, а пасля сур'ёзная школа – гэта будучыня. Варта адзначыць, што ўрачыстае ўручэнне атэстату запланавана на 10 чэрвеня. Канікулы пачаліся ў школьнікаў. На перыяд летняга адпачынку ў Маладзежынскім раёне запланавана і аздараўленне дзяцей. Як паведамілі нашаму тэлеканалу спецыялісты ўпраўлення па адукацыі, лагеры з дзённым знаходжаннем дзяцей на базе устаноў адукацыі запрацуюць з 1 чэрвеня, а з кругласутачным з 1 ліпеня. Палатачныя лагеры ў гэтым годзе працаваць не будуць. На базе устаноў адукацыі, дзе дзейнічаюць лагеры, створаны бяспечныя ўмовы знаходжання дзяцей з выкананнем усіх рэкамендацый Міністэрства аховы здароўя Беларусі, запэўнілі ва ўпраўленні па адукацыі Маладзежынскага райвыканкама. У летні перыяд будуць функцыяваць 44 аздараўленчых лагеры. Плануецца аздаравіць больш за 1200 дзяцей. Напярэдадні летняй аздараўленчай кампаніі ўзмоцнена правяраюць дзіцячыя лагеры супрацоўнікі інспекцыі па справах непаўналетніх Маладзежынскага раўз. Галоўная мэта праваахоўнікаў – бяспечны адпачынак падрастаючага пакалення. У цяперашні час міліцыянерамі завершана абследаванне парадку 40 дзіцячых лагераў, як з кругласутачным, так і дзённым знаходжаннем непаўналетніх. Супрацоўнікам устаноў сацыяльнага абслугоўвання будзе налічвацца надбаўка за працу ва ўмовах няпростай эпідэміялагічнай сітуацыі. Гэта прадугледжана указам аб матэрыяльным стымуляванні работніку арганізацыі, якія аказваюць сацыяльныя паслугі, што падпісаў прэзідэнт Беларусі. Указам прадугледжана ўстанаўленне надбаўкі работнікам дзяржаўных устаноў сацыяльнага абслугоўвання, якія працуюць з пацыентамі з інфекцыйнымі захворваннямі і асобамі, аднесенымі да кантактаў першага ўзроўню, якія па медыцынскіх паказчыках не змешчаны ва ўстановах здоровья при праце вахтовым методом. Не однажды я говорю о том, что эти сотрудники наравне с медиками на передовой, и поэтому вот инициатива Министерства труда и социальной защиты, и мы депутаты, потому что наша комиссия в тесном контакте все время на протяжении вот этих 2 месяцев находится со всеми интернатными учреждениями, и мы полагали, что действительно им тоже надо определенное материальное стимулирование, особенно для тех, кто перешел работать вахтовым методом. Поэтому определено в тех учреждениях, где выявлена инфекция, там будет выплачиваться вот помощь медикам, врачам порядка 1500, специалистам среднего медицинского образования 1300, ну и всем остальным работникам 900. Если в учреждении не выявлена инфекция, все равно будут доплаты, но они чуть меньше, в зависимости опять от должностных обязанностей, вот такой дифференцированный подход, там немножечко суммы меньше. Это связано вот именно с переходом на работу вахтовым методом. У гэтым жа дакуменце абазначана, што працаўнікам сацыяльнага абслугоўвання пры працы вахтавым метадам выдзяляюцца памяшканні для пражывання ў арганізацыях, выплачваецца кампенсацыя ў адпаведнасці заканадаўствам. Ахвяры агню. 29 мая падраздзяленні выратавальнікаў выязджалі ноччу на тушэнне пажару ў вёску Кізілава Гарадзілаўскага сельскага савета. Па прыбыцці байцоў дом гарэў адкрытым полымем. Пажар быў ліквідаваны, а работнікі МНС выявілі на падлозе загінуўшую гаспадыню пабудовы пенсіянерку. Унук і дачка загінуўшай не пацярпелі. Прычына пажару ўстанаўліваецца. У выніку здарэння знішчана страха, дом выгараў знутры, засталіся толькі сцены. Выратавальнікі папярэджваюць усіх грамадзян, што аднымі з падпальшчыкаў нашых кватэр і дамоў застаюцца электрапрыборы і няспраўная электраправодка.
Зніклі велосипеды. Про кражу двух байкаў з дома номер 29 по вялікім гасцінцы паведаміла жыхарка горада. Камеры відэаназірання на доме адсутнічаюць. Праваахоўнікамі было установлено, што да крадзяжу велосипедаў могуць мець дачыненне двое маладых людзей, якія прыблізна 18 мая каля 23 гадзін транспартавалі велосипеды ад пад'езда дадзенага дома. Міліцыя просіць жыхароў, якія што-небудзь ведаюць пра грамадзян на фотаздымках ці месцазнаходжанні зніклай маёмасці, паведаміць у РАУС па тэлефонах на вашых экранах. Смартфон вярнулі ўладальніку, прычым за паўгадзіны. 19-гадовы юнак забыў тэлефон у гандлёвым цэнтры па вуліцы Будаўнікоў. Камеры відэаназірання зафіксавалі, што гаджет забраў мужчына, які стаяў у чарзе за хлопцам. 62-гадовага зламысніка аператыўнікі затрымалі па месцы жыхарства, і ён прызнаўся ў крадзяжы. Тэлефон вярнулі ўладальніку, міліцыя ў чарговы раз нагадвае, што грамадзянам, якія падбіраюць у крамах забытыя рэчы, пагражае крымінальная адказнасць. Выгадная прапанова ад маладзечанскай кнігарні «Спадчына». На працягу тыдня з 1 па 7 чэрвеня ў кнігарні дзейнічае зніжка 10% для ўсіх пакупнікоў. Акцыя прысвечана юбілейнай даце. 6 чэрвеня маладзечанскай кнігарні спаўняецца 70 гадоў. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Кнігарню «Спадчына» ведаюць і любяць многія пакаленні маладзечанцаў. 6 чэрвеня кнігарня адзначае юбілей – 70-годдзе. У гонар гэтай значнай даты для ўсіх пакупнікоў дзейнічае акцыя «Нам 70 гадоў, вам 7 дзён зніжка 10%». З 1 па 7 чэрвеня дзейнічае зніжка 10% на ўсё – кнігі, канцылярскія тавары, сувеніры. Акрамя таго, у дзень юбілею, 6 чэрвеня, першыя 10 пакупнікоў атрымаюць памятныя падарункі. На паліцах тысячы кніг, ад сусветнай класікі да дэтэктываў і фэнтэзі, коміксы, кнігі для самых маленькіх і многае іншае. «Спадчына» прапануе амаль усе книжные новинки краины. Одно из популярных направлений – это «Читай книгу, смотри фильм». То есть экранизация, когда выходит книг, там маленькие женщины и книгу сразу покупают с кинообложкой. У «Спадчыне» вялікі выбар вучэбнай літаратуры для школьнікаў і студэнтаў. Цяпер дзейнічае спецыяльная акцыя – зніжка до 20% на зборнікі тэстаў для падрыхтоўкі да цэнтралізаванага тэсціравання. Подготовка сейчас идет к ЦТА и сдаче экзаменов. Вся нужная литература для подготовки к экзаменам у нас есть в наличии в полном ассортименте. Усе ведаюць, што кніга па-ранейшаму застаецца лепшым падарункам. Самы час зрабіць такі падарунак сабе і сваім сябрам. Зніжка 10% дзейнічае ўвесь тыдзень да 7 чэрвеня уключна. Кнігарня «Спадчына» працуе кожны дзень. Адрас вуліца Прытыцкага, 7. Ух ты, ах ты! Под такой назвай прайшоў онлайн-фотаконкурс сярод дзяцей ва ўзросце да 8 гадоў. Арганізатары мерапрыемства прымеркавалі падвядзенне вынікаў да Дня абароны дзяцей. Удзельнікі конкурсу падавалі свае фатаграфіі па наступных раздзелах. Пацешныя «Animals» – гэта фота дзяцей у вобразе пацешных звяркоў. Зорны бамонт маецца на ўвазе выявы дзяцей у вячэрніх прыбраных і модных вобразах. Пераможцы вызначыліся галасаваннем у сацыяльных сетках і галасаваннем журы. Абвяшчаючы конкурс, метадысты Палаца культуры перш за ўсё рабілі акцэнт на прапаганду станоўчага вобразу дзяцінства, любові і добрага стаўлення да дзяцей, якасць выхавання, творчыя сямейныя справы. Да таго ж хацелі прыцягнуць грамадскую увагу да інстытута сям'і. Вызначыўшы пераможцу, арганізатары запрасілі 1 чэрвеня дзяцей да сябе ў Палац культуры «Маладзечна», каб уручыць прызы. У номінацыі «Фота дзяцей у вячэрніх прыбраных і модных вобразах» перамога прысуджана Сафіко Рухадзе. Яна даслала фатаграфію пад назвай «Вось столькі жаніхоў хачу». У раздзеле «Фота дзяцей» у вобразе пацешных звяркоў лепшым названы Андрэй Харэцкі з працай «Мама, рана не чакай». Адзначана Дар'я Сіповіч з фота «Мілы львёнак» и Максим Рудкоўскі з фотаграфіяй «Дзіўны мішка». Участвовать в проекте сагитировал нас наш папа. Мы долго бились за нашу победу. Вот благодаря папиной агитации мы набрали 133 лайка. Грубо говоря, я так понимаю, мы вообще победители этого проекта, потому что наибольшее голосов набрала именно наша работа
Вот столько женихов хочу. Покажи. Прежде всего нам хочется выразить слова благодарности всем нашим участникам, которые участвуют во всех наших проектах. Огромное вам спасибо. Ну и как победу в этом конкурсе определял не жюри, а определяли именно зрители. И поэтому также спасибо нашим уважаемым зрителям за то, что они принимают участие, за то, что они находят время, чтобы поддержать проекты, поддержать наших участников и подарить им свое сердечко. На гэтым выпуск завершаны. Новы агляд падзей у сераду 3 чэрвеня. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень. Не пераключайцеся. А я з вамі развітваюся, жадаю вам моцнага здароўя. До сустрэчы.